І што, сама гэта ўсё рабіла? Вядома, сама. Хто ж за мяне зробіць? Але гожа. Товарищ Гальмаджан, спадар Тодар, годзе там курэй лічыць, тут чарговы скарб бясцэнны патрабуе фотафіксацыі. Глядзіце, у якое багацце моя новая знаёмая апранута. І ўсё самаробнае, яе рукамі вышытае. І не рэтніца, а тонкі кужаль. А глядзіце на краймо. Гэта скарб бясцэнны, а не строй. Я вам скажу, что пани сама по себе выдатное натхнение. Добрый день, Теодор Гальмаджан Гальмады, мадзяр, выпускник Мюнхенской академии мастацтваў, фотограф, мастак экспедиции Вацлава Юстиновича Ластовскага. Кацярына. Скажите, калі ласка, а вас калі-небудзь здымалі на фотографічны апарат? Вядома, не. Хто? Но гэта не страшно. Я зараз зраблю некалькі фотаздымкаў, каб пасля у Менску пабачылі, як прыгожа у вашай вёсцы апранаюцца. Спадар Тодар, а можа зробім кампазіцыю тут для плоту ці для прыбрамку? Не. Здымак павінен быць, як карціна старых майстроў. Святло павінна падаць мякка на палатно тканіны, каб яно зіхацела, каб і праз 100 гадоў людзі пабачылі тое хараство, якое бачу зараз я. І каб нават праз 100 гадоў кожны дзівіўся таленту беларускіх жанчын і прыгажосці беларускай народнай спадчыны. Добра, таварыш Гальмаджан, шукайце месца для здымак. Кацярына, не бойся, слава пра твою працу аж да Менску дойдзе. Я думаю, пойдзем туды. А не, туды. Пойдем. Так, ага. Як выглядалі нашыя продкі? Што яны насілі, якім чынам гэта было зроблена? Як гісторыя ўплывала на моду, а мода на гісторыю? У эфіры праграма «Нітка зорка». Мяне завуць Кацярына Ваданосава, я ўмею шыць, вышываць. А яшчэ я гісторык і з радасцю падзялюся з вамі сваімі ведамі пра густы і эстэтычныя перавагі папярэдніх пакаленняў. І сёння мы пагаворым пра сапраўдную пярліну беларускага традыцыйнага мастацтва – калінкавіцкі строй. Не бойцеся, усё будзе добра. Я не баюся. Толькі не глядзіце, калі ласка, на Вацлава Юстиновича, а глядзіце на мяне, альбо вось там на дрэва. Цудоўна. Так, і рукі трымайце так, нібыта вы вышываеце. Ага, цудоўна. І кадр. Вёска Ламавічы маладзіца ў святочным строі, у кашулі з крызай. Дзякуй, Кацярына. Можа, калі-небудзь твае дзеткі будуць гэтыя здымкі ў кніжках разглядаць. Дай Боже. Вацлав Юстинович, давайте фото на памяць, каб праз 100 год нашчадкі пабачылі. Итак, посміхаемся. Якія вы прыгожыя, вось сапраўдныя беларусы, самыя прыгожыя людзі на зямлі. Вы, напэўна, ведаеце, што зусім нядаўна з друку выйшла кніга, якая называецца «Экспедыцыя Вацлава Ластовскага 1928 году. Захаваная спадчына». У кнізе сабраныя фотаздымкі, зробленыя падчас трывання экспедыцыі Ластовскага і змешчаныя ў адмысловым альбоме. Доўгі час у СССР ніхто нават не мог узгадваць пра гэты альбом, таму што падчас Другой сусветнай вайны яго вывезлі ў Лондан, дзе ён доўгі час захоўваўся і зараз захоўваецца ў Скарынаўскай бібліятэцы. Сам Ластовскі быў рэпрэсаваны, расстраляны, здабыткі яго і напрацоўкі знішчаліся, і нават самое існаванне Скарынаўскай бібліятэкі падвяргалася цэнзураванню, і пра яе нельга было ўзгадваць у Савецкім Саюзе. Толькі ў 1982 годзе прафесар Адам Мальдзіс наведаў Скарынаўскую бібліятэку ў Лондане і зрабіў фотаздымкі фотаздымкаў, мікрафільмы. Але для шырокага кола гледачоў і аматараў традыцыйнай культуры гэтыя фотаздымкі, як і сам альбом,
альбом сталі даступныя літаральна зараз, вось у гэтым годзе. І часам мне вельмі шкада і балюча, што калі я займалася аднаўленнем свайго калінкавіцкага строю, у маім ужытку не было гэтай кнігі. Таму што тут, па сутнасці, энцыклапедыя тагачаснага жыцця. Ты можаш выбраць любы фотаздымак, расшыфраваць вышыўку на ім і аднаўляць свой строй. А яшчэ для мяне асабіста вялікую каштоўнасць прадстаўляе тое, што людзі тут жывыя, яны натуральныя, яны арганічна існуюць у сваім сусвеце. Кабеты усміхаюцца, яны не баяцца, яны не змушаныя, яны усведамляюць уласную прыгажосць і прыгажосць уласных строяў. І ніхто, напэўна, не ведае, што пройдзе літаральна некалькі гадоў і вынікі экспедыцыі будуць абвешчаныя шкоднымі, усе гэтыя фартухі, выкшталцоўныя кашулі будуць адкінутыя і спаленыя ў печках, а фотограф Тэадор Гамальжыян-Гальмады знікне без вестак, а сам Ластоўскі будзе пакараны смерцю. Вынікі экспедыцыі далі вялікі плён. Было сабрана 600 экспанатаў з народнага мастацтва і матэрыяльнай культуры, сярод якіх ёсць экземпляры знікаючых тыпаў беларускай народнай вопраткі. Зроблена звыш 400 фотаграфічных здымкаў, сабраны фальклорны матэрыял і праведзеныя этнаграфічныя нагляданні. Я на працягу 1928-1930 гадоў упарта назапашваў этнаграфічныя матэрыялы, сутыкнуўшыся з жывым асяроддзем. На апрацоўку сабранага ў мяне ў тую пару не было часу. Цяпер за гэтыя гады, перагледзеўшы назапашанае, знаходжу, што мной сабраны сапраўдны скарб. Саратаў, 5 мая 1934 года. Гэта фрэзы па-французску, па-гішпанску гер'ера, па-ангельску рафс. А ў Вялікім княстве літоўскім гэты канструк называлі крыза, альбо крэза, альбо фрэза. Цікава тое, што такія каўняры насілі прадстаўнікі шляхты, магнатэрыі і гарадской вяршынькі ў пачатку 17 стагоддзя, на зломе позняга сярэднявечча і пачатку ранняга барока. Па сутнасці, гэта вялікі, доўгі кавалак тканіны, сабраны ў складкі, ён мог дасягаць даўжынёй да 6 метраў, і потым накрухмалены і наплоены адмысловым чынам, каб кожная складачка закладалася ўручную і ўручную уже сашчаплялася на булавачкі. Я спадзяюся, калі-небудзь зрабіць асобны выпуск пра бялізну эпохі ранняга барока і у тым ліку пра падобныя кшталту каўняры. Але вы можете запытацца, якое дачыненне гэтая крыза, фрэза, рафы маюць да сённяшняй нашай тэмы, да калінкавіцкага строю. А гэта вельмі цікава. Справа ў тым, што калінкавіцкая кашуля захавала ў сабе рэха раннебарочнай моды, рудымент тагачаснага адзення. Я кажу пра знакамітыя калінкавіцкія каўняры. Падобныя кшталту каўняры называліся альбо надзяванцы ці начапанцы, маглі апранацца нават асобна, па некалькі адразу. А яшчэ калінкавіцкія сялянкі называлі іх, ведаеце як? Крыза. І слова акурат паходзіць ад таго самага фрэза французскага і адлюстроўвае сувязь беларускай вёскі і заходняй Еўропы, і яе моды. Як так сталася, што сялянкі з-пад Светлагорска ці Калінкавіч перанялі гэтую раннебарочную манеру насіць накрухмаленыя брыжы? Як так сталася, што яны ўвялі гэты каўнер у свой ужытак? Гэта вельмі цікава. Адзін мой сябра-гісторык, калі мы размаўлялі з ім пра экспедыцыю Вацлава Ластоўскага, сказаў мне вельмі цікавую рэч. Ён заўважыў, што экспедыцыя адбывалася літаральна ў тых землях, якія ўваходзілі ў арэал уладанняў магнатаў Радзівілу. А Радзівілы былі вельмі прагрэсіўнымі гаспадарамі. Яны рабілі шмат новаўвядзенняў ад архітэктурных трэндаў да трэндаў моды. І яшчэ мой сябар Алесь сказаў вельмі цікавую рэч. Аказваецца, да канца 19 стагоддзя у Калінкавіцкім раёне мужчыны-сяляне насілі доўгія валасы, заплецены ў косы, на манер прускіх ці французскіх жаўнераў. Дык чаму ж дзяўчаты і кабеты з гэтых земляў не маглі ўзяць на ўзбраенне моду сваіх гаспадароў? Чаму яны не маглі ўвесці ва ўжытак тыя самыя накрухмаленыя каўняры магнатаў Радзівілаў? Ну і я, напэўна, нічым не горшая за беларускіх сялянак, таму што я таксама нашу ў паўсядзённым жыцці часткі калінкавіцкага строю, якія вельмі ўдала ўпісваюцца ў паўсядзённую вопратку.
тое, каб пашыць і вышыць кашулю, мне спатрэбілася 10 паўгода. На фартух і намітку трохі меней, але не з той нагоды, што тут менш працы. Просто у мяне трошкі было больш вольнага часу. Усе ўзоры, якія вы можете тут пабачыць, аўтэнтычныя, узятыя з арыгінальных артефактаў. Насамрэч, калі я буду пералічваць тэхнікі, якія выкарыстаныя мною тут, гэта зойме трошкі часу. Я паспрабую крышачку. Тут у меня есть крыжик, вышивка крыжем. У меня есть подшивка праз мярэшку. У меня есть просто декоративные мережки. У меня есть декоративный петельный шоу. У меня есть подшивка праз декоративный петельный шоу. У меня есть прошвы, копейки, вязаные иглой. У меня есть вязание шиделком так само. У меня есть маршчэнне. У меня есть вышивка протягом. И у меня есть вышивка ликовой гладью. Калі я штосьці забылася, неважно, і так гэтага дастаткова. Але сёння я б хацела вам паказаць не тое, як робяцца крыжыкі, гэта вы можете паглядзець в інтэрнэце. Не тое, як вышываць процягам, можна купіць дапаможнікі і зразумець, самому навучыцца гэта рабіць. І нават мярэшкі можна зрабіць самім. Я бы хацела вам паказаць тое, што незаўважна няўзброеным вокам у маім строі. Я маю ў сваёй кашулі маленькія сакрэцікі. Іх 3. Першы на каўняры і 2 другіх на манкетах. На рукавах. Гэта маленечкія гузікі. Здавалася, што можа быць цікавага ў звычайных гузіках. Гэтыя гузічкі спадарства зроблены без аніякага драўлянага, пластыкавага ці металічнага элементу. Яны зроблены выключна з нітак. І я пакажу, як зрабіць такія гузікі, і вы зможаце карыстацца гэтым маім досведам. Дзеля таго, каб пачаць рабіць гузік, мне спатрэбіцца ніткі. Пажадана, каб яны былі ўжо не зусім тонкія, бо працы будзе болей. І альбо асадка, альбо аловак. Першая справа, якую я раблю, я бяру нітку і проста накручваю яе на нейкую палачку, аловачак, асадачку ці нават пензлік. І трэба зрабіць так, каб гэтых накрутак было, дастаткова. Колькі гэта дастаткова, я не магу дакладна сказаць, кожны вырашае для сябе сам. Чым больш накрутак мы зробім, тым больш цвёрдым і шчыльным урэшце будзе гузік. Мне падаецца, што вось падобна кшталту накруткі будзе дастаткова. Зараз я адкладаю сваю асадку з накручаным гэтым тканым бублікам і адміраю даволі вялікі кавалак нітак дзеля таго, каб пачаць ім шыць. Нітку трэба скласці ўдвая, хвосцік да хвосціка. І выставіць хвосцікамі ў іголку. Там, дзе ў нас хвосцікі, гэты канец пакідаем кароткім. Там, дзе пятля, доўгім. Робім так, каб іголка свабодна магла рухацца ўздоўж ніткі. Гэта нам вельмі спатрэбіцца. Што мы робім наступнае? Мы акуратна здымаем нашу накрутку з асадкі так, каб наш гэты імправізаваны бублічак захаваўся. Вось ён. І зараз я пачынаю яго абшываць. Абшываю пецельным швом. Менавіта для гэтага мне спатрэбілася вось гэтая самая першасная, першая пецелька. Я ўстаўляю нітку ў сярэдзіну з іголкай і потым заводжу нітку ў петлю. І зацягваю. Хоць трошкі, але мой бублічак ужо замацаваўся. А далей я абшываю свой бублічак шчыльнымі шывочкамі пецельным швом. Гэта значыць, што іголку я прасоўваю не толькі ўнутр майго гэтага бубліка, кола, кругляша, але і пад нітку, якую я пастаянна зацягваю. Зацягваю шчыльна, каб кожны шывочак шчыльна-шчыльна прылягаў да суседняга. І вось такі шчыльненькі бублічак, такое выратавальнае кола ў мяне атрымалася. Але, як вы бачыце, у ім няма перапонак, няма за што прышываць гэты будучы наш гузік. Таму наступная аперацыя, якую мне трэба зрабіць вось гэтае перакрыжаванне і таксама з дапамогай нітак. Я папрашу зараз аператараў проста вельмі блізка падысці да мяне, каб кожная аперацыя была бачная, заўважная і зразумелая. Той жа самай ніткай
той же самой иголкой, не меняючи нитку, я іду ў цэнтр майго кола. Трэба даволі моцна пастарацца, калі у вас непрызвычайныя пальцы, можете нават карыстацца напарсткам, таму што вось гэта канструкцыя даволі шчыльная. Я выводжу нітку ў цэнтр кола і потым выводжу яе ў супрацьлеглы бок. Такім чынам у мяне ўжо ёсць першая перапонка. Я яе магу акуратненька абматаць той же самай ніткай дзеля таго, каб зрабіць яе больш шчыльнай, больш тоўстенькай. Я вяртаюся назад і таксама ўтрыкаю нітку ў свой бублічак. Адна перапоначка ў нас гатовая. Наступная маніпуляцыя, якую мне трэба здзейсніць, гэта вывесці іголку так, каб яна выйшла пад 90 градусаў да папярэдняй перапонкі. І зараз я раблю тое ж самае. Я выводжу іголку з аднаго боку і уводжу яе ў бок супрацьлеглы. Таксама абмотываю яе яшчэ раз той же самай ніткай, робячы так, каб вось гэтая моя працоўная нітка перапляла дзве гэтыя перапоначкі паміж сабою, каб яны замацаваліся шчыльна і нікуды не збягалі. Па сутнасці у нас атрымліваецца крыжык. І апошняя справа, апошняя аперацыя, якую мне трэба зрабіць, узяць іголку і ўвесці нітку ўнутр бубліка так, каб яна замацавалася. І максімальна асцярожна і акуратна яе абрэзаць. 10 хвілін часу і можна не ісці ў краму. Можна зрабіць гузікі сваімі рукамі і потым усім хваліцца, паказваць, наколькі мы таленавітыя і наколькі у нас прыдатныя да працы рукі. Ластоўскі раптам перафарбоўваецца з вялікага палітычнага дзеяча ў беларускага вучонага этнографа і задае тон як катедры этнаграфіі, так і ўсёй акадэміі. Ацэнка вынікаў экспедыцыі брыгадай кафедры марксізму-ленінізму Акадэміі навук БССР. Нацдэмы добра ведалі, дзе і як трэба было для сваіх мэт паказваць лапці. У адным выпадку яны лапці паказвалі, а ў другім зусім адкідалі, як гэта, напрыклад, было зроблена Ластоўскім у часе этнаграфічнай экспедыцыі, дзе ён вывучаў так званае чыстае народнае мастацтва. У гэтай экспедыцыі фотограф, ён жа і мастак Гальмажнян, пад кіраўніцтвам Ластоўскага зрабіў сотні фатаграфій, з якіх потым быў зроблены альбом. І тут вы не ўбачыце ніводнага селяніна ці сялянку ў лапцях. Усе ў ботах. А гэта здарылася таму, што Ластоўскі вывучаў толькі кулакоў. У найбольш адсталых кутках савецкай Беларусі яны шукалі таго старога, што другімі ваколіцамі ўжо забыта. Нацдэмаўскіх этнографаў падчас экспедыцыі цягнулі ў кулацкія хутары не патрабаванні навукі, а патрабаванні класавай устаноўкі, саюзнічыцкія адносіны ў палітычнай барацьбе. Вацлаў Юстынович, гэта канец? Спадзяюся, для вас, Тодар Романович, яшчэ не. Вы яшчэ можаце ўратавацца. А вось для мяне, баюся, надзеі на вартаванне ўжо няма. Рана ці позна, хоць бы жонку маю не кранулі. А людзі, якіх мы фатаграфавалі, што з імі будзе? Вы ж чулі? Яны ўсе, аказваецца, кулакі. Прыгожы строй, не рымза і галеча, смелыя твары. Баюся, ўсё гэта ўжо не адродзіцца. Няўжо ўся наша праца была марнай? Но ёсць спадзяванне на цуды. Можа, хтосьці захавае нашыя напрацоўкі. Нават калі праз 100 год нас з вамі ўзгадаюць, гэта ўжо значыць, што мы жылі і працавалі не дарма. Я аб адным толькі шкадую. Аб чым? Аб маім народзе, аб Беларусі. Маршрут экспедыцыі Вацлава Ластоўскага пралягаў праз Слуцак, вёскі і мястэчкі Бабруйская і Мазырская акруг, Паўстынь, Урэчча, Таль,
Любань, Шипілавічы, Орсічы, Ляскавічы, Бубнаўка, Забалацце, Ламавічы, Ляскі, Граб'е, Азарычы, Лісец, Сышчыцы, Даманавічы, Анісавічы, Лампекі, Давыдавічы, Казловічы, Халаднікі, Асташкавічы. Да 1927 года туды не прыязджаў аніводны беларускі этнограф. Гэтыя мясціны абмінулі ісак сербаў, фотаспадчына якога захоўваецца ў аддзеле рукапісаў Віленскай бібліятэкі, Александр Сершпутоўскі, Вячеслаў Костка, фотоархівы якіх зберагаюцца ў расійскім этнаграфічным музеі ў Санкт-Пецярбургу. Экспедыцыя Вацлава Ластоўскага была першай этнаграфічнай выправай у гэтыя унікальныя, адметныя сваёй традыцыйнай культурай раёны Беларусі. Для даследнікаў беларускай этнаграфіі, традыцыйных тэкстыльных тэхнік і строяў, сакральнага і народнага мастацтва фотаздымкі 1928 года з'яўляюцца адзінымі візуальнымі дакументамі таго часу з пералічаных раёнаў. У 1930-е гады у БССР былі зачыненыя і разбураныя цэрквы. У выніку калектывізацыі карэнным чынам змяніўся сялянскі лад жыцця. Моцна пацярпелі гэтыя раёны ў гады Другой сусветнай вайны. Экспедыцыйныя даследаванні тут узнавіліся толькі ў пачатку 1970-х гадоў. Thank you.